Апошнім часам навіны з беларускага рынку нерухомасці моцна здзіўляюць. Рэзананс выклікаў пачатак продажу кватэраў у новым жылым квартале паблізу плошчы Перамогі ў Менску. Цэны на кватэры там вагаюцца ад 400 тысячаў да мільёна долараў, ці прыкладна 9 тысячаў за квадратны метр. А якая сітуацыя агулам на рынку? Гэтым пытаннем задаліся нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі. Як высветлілі журналісты Белсату, сітуацыя ў сегменце эконом-класу выглядае больш прывабна. На новае жытло цэны за квадратны метр вагаюцца ад 1500 долараў на аднапакаёвыя да 1300 на трохпакаёвыя кватэры. Самы танны дом, які ўдалося адшукаць, Новабуд на Каралінскай у Малінаўцы, дзе метры прадаюць па 4-4,5 тысячы рублёў. Каб заключыць дамову на куплю там кватэраў, людзі дзяжураць пазменна. На другасным рынку агулам колькасць угодаў падае, але цэны растуць. У адным толькі чэрвені пятая частка прададзеных кватэраў каштавала больш за 100 тысяч долараў. Гэта рэкордны паказнік за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. Прычыны эксперты бачаць у росце заробкаў. А вось у суседніх краінах, наадварот, назіраецца тэндэнцыя на зніжэнне цэнаў. Падрабязнасці шукайце на сайце belsat.eu.